Мы пачынаем, да? Мгм. Ну добра. Прывітанне ўсім. Гэта падкаст, таму што мы так сказалі. Я Ксюша, А я Люба. і сёння мы будзем абмяркоўваць тэму кіно, жанчын у кіно. Магчыма, мы згадаем нейкія папулярныя серыялы, якія мы глядзелі ў часы свайго Мгм. дзяцінства і сваёй маладосці, ранняй, так сказаць. Ранняя молодость. Так, так. Эм, І, напэўна, яшчэ перад гэтым я хачу нагадаць пра тое, што нас можна падтрымаць на Баймі кофе. Калі вы хочаце, каб мы аплацілі падпіску на Zoom, не ведаю, купілі сабе штуку, каб захоўваць відосы і не перажываць, што ў нас на ноутах не хапае памяці і гэтак далей, то вы можете нас заўсёды падтрымаць. Да, і мы будзем вам за гэта вельмі ўдзячныя. Што ж, калі мы рыхтаваліся, мы глядзелі на тое, колькі ўвогуле ёсць нейкіх узораў, як паказваюць жанчын у фільмах. І часта гэта не тое, каб выглядала на нейкіх рэальна гераінь, якія Мгм. выконваюць абсалютна незалежную функцыю і гэтак далей. І, напэўна, мы пачнем з таго, што мы проста раскажам пра тое, што нам не падабаецца і што мы Мгм. заўважылі, і пра што мы ўвогуле хочам згадаць. І прапаноўваю табе пачаць на гэты конт. Ладно, давай мы пачнем. Я ўвогуле, напэўна, пачну здалёк. Мне апошнім часам стала дастаткова цяжка глядзець кіно, і фільмы, і серыялы, таму што мяне ўвесь час нешта пачынае раздражняць. Хаця, ну, я збольшага стараюся адносіцца вельмі філасофскі і спакойна. Ну, тыпу, гэта фільмы і гэта серыялы, і я не магу ацэньваць фільмы 80-х, 90-х гадоў з маралі сённяшняга дня, пра гэта кажуць все. Але мне ад гэтага не становіцца прасцей. І я пачынаю заўважаць какие-то сістэматычныя праблемы в рэпрэзентацыі жанчын. Ну і само сабой я сижу пасля з тварам твару, такая типа: ну вот что вы наснимали? Ну, как так можно было? Ну і напэўна, меня апошняе, што я заўважыла, гэта калі в канцы фільма жанчына робіць выбар не ў пользу сябе, а ў пользу мужчыны ці нейкага агульнага дабрабыту. Напэўна, гэта можна сказаць так. Калі яна абірае не ведаю, ні сябе, ні свае мэты, не тое, што яна б хацела зрабіць па жыцці, а ну шлюб, дзяцей, сям'ю, тое, што лічыцца традыцыйнымі каштоўнасцямі. Ну, я хочу прывесці прыклад, я баюся праспойлерыць, таму тыя, хто не глядзелі серыял сябры да апошняй серыі апошняга сезона, не слухайце. Але калі ў самым канцы Рэйчел абірае не працу ў Парыжы, да якой яна ішла 10 сезонаў і ўсё сваё жыццё, а адносіны з Росам, якіх нават не было ў 10 сезоне да самай апошняй серыі, я заўсёды думала: ой, як романтычна, а зараз ну больш такім сталым узросце гляжу і думаю: ну, пачакай, там праца тваёй мары в Парыже, вы маглі б хаця б дамовіцца. Но я как бы не магу распавядаць всё, таму што гэта ператварыцца в перасказ серыяла сябры, там всё складаней. Но так каротка гэта выглядае зараз для мяне абсалютна несправядліва. Вось. Напрыклад, такое. 100%. Дарэчы, я падумала, што часткова можна падвязаць пад гэта таксама і серыял папулярны ў тыя часы, як я сустрэў вашу маму. Там як бы не зусім тая лінія, і там як бы галоўны герой хоча сустрэць сваё каханне, ён як бы сустракае, але пасля ў іх здараецца гэты дзіўны канец, дзе ў канцы гэтая Нет, жанчына, яго нет, не с каханне. Это нет, будет спойлер. нет. Ну, это Так. жесткий спойлер, не надо, Ну, это дык хай все жесткий. прапусцяць, калі хочуць паглядзець. Я хачу Так, сказаць увогуле, такія 5. рэчы такія рэчы ўжо ўсе павінны былі Нет, стой. паглядзець. Так, 5 секунд, калі вы не глядзелі, пропусціце зараз. Это важно, это вельмі важны спойлер, все пропускайте. Так. І там у канцы яго гэтае каханне, маці яго дзяцей памірае, і што ён робіць? Ён вяртаецца да іншай гераіні гэтага серыяла, да Робін.
І гэта максімальна дзіўна, тому што Робін заўсёды была тая Мгм. жанчына, якая ой, я таксама была кар'ера, там здымацца ў навінах і гэтак далей. І яна ну як бы проста прымае і вось проста нам даюць намёк на тое, што як бы ў іх там нешта будзе і гэтак далей. І гэта выглядае максімальна нелагічна. Чаму не Да. даць Робін нейкую асобную лінію, чаму не пакінуць Тэда, галоўнага героя, як бы са сваім каханнем, таксама да якога ён Мгм. ішоў 9 сезонаў. Мгм. Навошта? Да, Незразумела. да. І ў цэлым, мне здаецца, сюды можна падвязаць яшчэ і фінал, калі ну жанчына проста павінна заўсёды застацца з мужчынам. Мгм. Вось заўсёды, неважна пра што кіно, у канцы заўсёды будзе ці вяселле, ці намёк на вяселле, ці пачатак стасункаў, ці Мгм. ведаю пацалунак і гэтак далей, гэтак далей. Проста тупа усе. Мультики, Мулан, типа Да, выратавала Кітай, да. выратавала Кітай і ўсё адно ў канцы канцоў з мужиком. І пасля там яшчэ вельмі тупая другая частка. Ну, на маё меркаванне тупая, я не Я не ведаю, глядела. паглядзіце, раскажаце. Пасля, напрыклад, нават аватар легенда пра Аанга, пра які я буду Мгм. пазней казаць, што це дастаткова добры мультсерыял, асабліва на свой час пачатку 2000-х, все адно у канцы яны ўстаўляюць гэтую любоўную лінію з пацалункам двух дзяцей, якая як бы ну окей, але як быццам бы трошкі і лішняй выглядае. Мгм. Да. Як быццам гэты страх проста пакінуць незакрытай гісторыю, ну там без пасалункаў, без рамантычнай нейкай часткі, якая дастаткова часта сапраўды выглядае ну проста няёмка, калі ты гэта глядзіш. Ну можна было гэтага не рабіць, і мы б нічога не згубілі. Да. Так, і, ну я канешне з аднаго боку разумею про тое, што кажуць вось складнікі паспяховага там не ведаю фільма ці кніжкі гэта вось любоўная лінія і вось не ведаю нейкая загадка, нейкі дэтэктыў там і гэтак Мгм. далей пералічваць. Я з аднаго боку магу зразумець, але мне здаецца, што калі ўжо нешта такое рабіць, то гэта як бы павінна быць дарэчным і яно не павінна выглядаць у канцы сюжэта так, як быццам бы просто на тебе з неба упала гэта і ўсё. І ты такі глядзіш такі Да. ну окей, окей, дзякуй, хорошо. Да, да, 100%. Я недавно перагледжвала, дарэчы, «Мулан», абсалютна фантастычны мульцік. Але я ў канцы таксама заўсёды смяюся, што ён прыходзіць да яе, ну, как бы прыходзіць да яе, так я разумею, прасіць яе руку, там яе бабуля, типа возьми мяне, я заўсёды, блин, это такі забаўны момант скончыць мульцік пра гераізм. Ну, Я, да. дарэчы, калі глядзела ў дзяцінстве яго, гэта ну адзін з маіх любімых Мгм. мульцікаў, э, я заўсёды думала такая класны мульт. Вось Мулан і Кітай выратавала і мужика знайшла. І для мяне ну як бы мульцікі, дзе гераіня застаецца без там нейкага партнёра Мгм. ці без стасункаў, асабліва калі гэта дыснеўскія прынцэсы, вядома, ну якая ж прынцэса тыпу без прынца. І вось ну і мульцікі храналагічна выйшлі ўжо ў больш познім маім ну як бы Мгм. дзяцінстве. То бок наколькі я памятаю там тая ж Эльза ці Мгм. храбрае сэрцам яны ўжо выйшлі калі я ўжо была больш хутчэй у падлеткавым узросце, і для мяне гэта была цэлая рэвалюцыя, калі я ўпершыню іх паглядзела. І я такая тыпу ніфіга сабе думаю, а так можна было Мгм. тыпу вау. І самае цікавае, што я адносна нядаўна абмяркоўвала гэта з маёй знаёмай, якая на 4 гады мяне малодшая. І Мгм. яна сказала, што ў яе такога не было. Ну то бок для яе гэта ўжо было як проста база. І я думаю, наколькі Ого. вось гэтая культура масавая пачатку 2000-х як бы рэальна закладае нейкі падмурак і чаму ты пасля здзіўляешся. Да, нічога сабе, што гэта паспела стаць базай, хаця мне падаецца яшчэ не так шмат мульцікаў і фільмаў,
дзе у жаночых персанажаў нейкі іншы фінал, чым вяселле, шлюб ці нейкае каханне на ўсё жыццё. Ну, іх, мне падаецца, можна пералічыць па пальцах двух рук. Магчыма, гэта звязана з тым, што я зараз больш спасылаюся на масавы пракат, масавыя фільмы, і калі паглыбляцца в нейкае кіно, як яно называецца, артхауснае, ці там больш нішавыя праекты, там, ну окей, я веру, што нашмат больш розных варыянтаў. Але калі мы кажам пра нешта, што выходзіць в пракат, выпускаецца велічэзнымі стрімінгамі, платформамі, ну яны ўсё-такі арыентуюцца на нейкую праграму, на нейкі скрыпт, які прыносіць гледачоў, гледачак, поспех, грошы і людзей в залю. Вось таму цікава. Хачу спісак людзей, у якіх гэта база. Я все перагляджу. Я яшчэ пра гэта бачыла тренд у тиктоку, і там абмяркоўваецца мізагінная канцоўка. І што такое мізагінная канцоўка? Гэта, сыходзячы з гэтага тренду, калі ты не можаш пакінуць жанчыну проста жывой, там, са сваім нейкім шляхам, а табе трэба ці каб яна выйшла замуж, там была ў стасунках гэтак далей, ці калі абсалютна гэта як бы па сюжэту не складаецца, то нешта з гэтай гераіняй зрабіць, каб яна, не ведаю, памерла, знікла і гэтак далей. І вось вельмі часта пра гэта кажуць, пра галодныя гульні так кажуць, хаця яны напісаныя па кнігах, што там ёсць персанажка галоўнай трылогіі Кітнес. Ну і ў канцы мы бачым, што яна там з дзецьмі, з мужам, гэта ўсё. А ёсць да. Так вот. А ёсць персанажка там яшчэ адной кнігі, і яна там, тыпу, ніхто не разумее, ці то яна знікае, ці то яе забіваюць, яна памірае, ну, карацей, нейкая загадка з ёй здараецца. Тое ж самае кажуць часта пра Дейнерыс з Гульні трона, але я цалкам не глядзела серыял, таму я не магу сказаць, наколькі гэта лагічна, але часта абмяркоўваюць, што тыпу апошні сезон тыпу людзям часта не падабаецца, і вось што ў яе таксама мізагінная канцоўка, але зноўку я не глядзела цалкам, і я не магу сказаць, магчыма, людзям проста не падабаецца, таму што гэта была іх любімая гераіня, і яны не могуць змірыцца з яе канцоўкай. І таксама так пачалі казаць пра Stranger Things, калі скончыліся, і пра Eleven. Таксама пра тое, што вось як бы яе па сюжэце было вельмі складана ўявіць, як яе пакінуць з Майкам, здаецца. Майкам, да, не? Напэўна. Вось. Ну, і карацей, і што таму таксама яна там Знікае па сутнасці проста. Да, па сутнасці знікае, так. Ёй не даюць ніякага фінала, ну, што можна трактаваць і добра, і што яны не прыдумалі, як скончыць для... Блін, прабач, я за тебя заканчиваю думку, што яны проста не прыдумалі, які фінал даць моцнаму персанажу па сюжэце ў дзіцячым узросце, што вельмі важна. Так. Вот я хотела, тому што пра ўзрост сказаць, што ва ўсіх гэтых фільмах яшчэ, пра які ты зараз назвала, я падумала, што ну, яны дастаткова маладыя, як па мне, там, тыпу, каля 30, што зараз вообще лічыцца дастаткова маладым узростам, і далёка не ўсе ў гэтым узросце плануюць яшчэ дзяцей. А в фільмах актрысы 30-35 лічацца ўжо старымі, і я не ведаю, што тут галава, што хвост, калі людзям у гэтым узросце даюць фінал типа сям'ю і дзяцей, а зараз у рэальнасці, ну, как бы, гэта не адпавядае рэчаіснасці. Ну, тыпу, ты глядзіш на гэтых маладых людзей, і ты думаеш, што ну, у тебя можа быць іншыя прыярытэты прям зараз. Вось. У мяне ёсць тэорыя змовы пра тое, што гэта ўсё змовы па палітыкі па павышэнні нараджальнасці ў краінах, і таму жанчынам заўсёды даюць сямейны канец. І, напрыклад, таксама для мяне ў гэтым плане вельмі паказальныя карэйскія дарамы.
дзе вельмі прыгожа малююць Мгм. стасункі, а Карэя гэта літаральна тыпу краіна з адной з самых нізкіх Мгм. нараджальнасцяў. І я такая, ну, я бачу сувязь, але не магу яе даказаць. Таму не ведаю, не ведаю. З аднаго боку так, а з іншага боку, я вось толькі ўчора уже пад ноч натыкнулася на артыкул. Э, я яго не прачытала, я прачытала кароткі змест, я выбачаюся. Пра тое, што Крід аўтарка, яна піша, што якраз такі мацярінства і момант нараджэння дзіцёнка у фільмах гэта момант, які паказваюць дастаткова жахліва. Ну, шмат крыві, крікаў. Ну, тыпу, гэта ўсё робіцца, каб ну, зрабіць этот вобраз жанчыны мацері монстра, ну, как бы, і зрабіць такі вот флёр жаху, каб ну, у цябе не было жадання паглыбляцца ў гэта. Ну, я не ведаю. Но мне выдаецца, Ну, што да. дарэчы, это вельмі цікава, тому што ў мяне Мгм. на гэты конт ёсць іншыя звесткі. Пра тое, што, па-першае, ну, мацярынства ў фільмах часта не паказваецца абсалютна як мацярынства, у тым плане, што маці гэта часта традыцыйна белыя, Мгм. прыгожыя, худыя жанчыны. Мгм. Менавіта моманты апекі над дзіцёнкам увогуле не паказваюцца. І ўсё такое радаснае, класнае, там Да. дома у цябе всё нормально. Ну, канешне, калі гэта не тэматычнае кіно пра долю там, не Мгм. ведаю, маці, самотных маці. І пра роды таксама, карацей, я памятаю, што я неяк чытала, тут я, на жаль, не магу прывесці спасылку, тому што Мгм. да выпуска я гэтага не знайшла артыкула, Мгм. пра тое, што яны часта паказваюцца з мужчынскай перспектывы. У тым плане, Мгм. што часта гэта жанчына кудысьці едзе, яе кудысьці праважаюць, а пасля як бы вось гэты Дарэчы, да. дзіцёнак, і вось усе радуюцца гэтаму дзіцёнку, а што там з жанчынай, как бы, ну ўжо і вот эта жанчына, ну карацей, і ты ўсё бачыш як бы мужчынскімі вачыма, які сядзіць недзе чакае гэтага дзіцёнка, Мгм. пасля сустракае гэту маці з дзіцёнкам, і вось так вось неяк. Карацей, так што ёсць і такая інфармацыя, скажем так, таму не ясна, не ясна. Ну, все ж таки яно спалучаецца, тому што калі мы кажам пра мужчынскую перспектыву, то яно тут спалучаецца, што ну как бы яны калі яны в палаце, яны і бачаць гэта кроў, крыкі, ну как бы вот этот вот менавіта боль і Ну, пасля але гэта радасць. ёсць, это не тое, што яны Да, да, бачаць. да. Ну, гэта соцветка, да. Ам, Я, напэўна, мгм, калі ты не хацела нешта дадаць, мгм, яшчэ перайду да мгм, іншай тэмы таго ж, як жанчын увогуле паказваюць, гэта пра нейкія тыпажы. мгм, І вось у мяне тут ёсць два палярных, скажем так, тыпы жаночых гераінь. Першы тып гэта моцная гераіня. мгм, І гэта часта якраз такі ўжо тып, які на нейкай хвалі фемінізму ўжо прыходзіць у кіно. Але гэта вельмі смешна, таму што спачатку ты глядзіш і думаеш: да, яна крутая. А пасля ты калі ты глядзіш больш, то ты заўважаеш, што гэта гераіня рэпрэзентуе як бы тыпова сацыяльна-мужчынскія якасці. То бок, каб ёй быць моцнай, ёй абавязкова трэба кагосьці там, не ведаю, перамагчы з мужчын у бой, ці там быць разумнейшай за кагосьці, ці быць нейкай, не ведаю, агрэсіўнай і вот такой вот мгм, я там сама нешта там і гэтак далей. І вельмі мала гераіні, якія моцныя як бы з улікам нейкіх жаночых асаблівасцяў. мгм, І ў мяне праўда ёсць такое бачанне, што ўсё ж такі ну, жаночая моц канцэптуальная, яна трошкі дзіўная праз гісторыю, праз нашу мгм, сацыялізацыю, праз досвед, які перажываюць жанчыны. Ну, зноўку той же досвед там, не ведаю, нараджэння, мацярынства. мгм, Гэта таксама вельмі моцныя і адказныя рэчы і гэтак мгм. далей. Але ну, яны абсалютна не ўпісваюцца ў парадыгму нейкай сілы менавіта і Мгм. гэтак далей.
І таму ўсе такія персанажкі, яны часта, ну вось, проста тыпова мужчынскія якасці рэпрэзентуюць. Яны такія халодныя, рашучыя, агрэсіўныя, всіх там, калі гэта баевік, не ведаю, фэнтэзі, то яны там всіх раскідалі проста. Да, да. Ну, і як бы, ну і зноўку гэта стварае ўражанне пра тое, што табе заўсёды трэба пераскочыць проста мужчын, і што рэальна, каб мець нейкі аўтарытэт, табе трэба мець нейкія менавіта традыцыйна, скажам так, стэрэатыпна мужчынскія Да, да. якасці. Хаця, зноўку, калі паглядзець на там грамадства, то даследаванні паказваюць, што гэта ўсё адно як бы асуджаецца ў грамадстве. То бок, што там жанчыны, напрыклад, кіраўніцы, якія размаўляюць так, як мужчыны, Мгм. кіраўнікі, Да. іх будуць ацэньваць як значна больш нейкіх агрэсіўных, нейкіх, не ведаю, нервовых і вось нейкіх непрыемных, напрыклад, хаця літаральна тыпу яны аднолькава размаўляюць і гэтак далей. Таму тут такія супярэчнасці. Тыпу мы вам паказваем моцную гераіню, але як бы, ну, там вы ўжо самі разбіраецеся, што вам з гэтым рабіць, так сказаць. І да, і, дарэчы, я зараз узгадала, што ў такіх фільмах вельмі часта ў жаночых персанажаў, ну, напэўна, гэта сюды, у іх з'яўляецца ўся гэтая моц і ўменне змагацца. Ну, па-першае, неяк ідэальна, ну, тыпу, яны там раскідваюць усіх на сваіх абцасах абавязкова, там вправа-влева змагаюцца з навыкамі ну, как бы, як быццам у іх ёсць навыкі спецыяльных байцоў. І нам ніколі не зразумела, адкуль гэта. Яна проста з'яўляецца ў сваім ідэальным амплуа, з ідэальным прычоскай на ідэальных абцасах і змагаецца тыпу адразу з 10 мужикамі і всіх перамагае і пасля выглядае великолепна і сыходзіць в закат. Адкуль гэты навыкі, як, чаму і якая роля была яе ў гэтым, ну, ніколі няма нейкай предгісторыі, і нейкага разумення, Да, ну навошта і куды просто гэта так. вядзе. Да, просто... Она просто крута. Она просто крутая. Да. Реально. І такой, да, я крутая. Але реально вось у дзяцінстве, у падлеткавым узросце я вельмі любіла такіх персанажак. Я таксама. Да. І яна яшчэ Ну, так круто такая не выглядае. такая, і я такая, і я такая, і я такая не такая. Да, да. Ну, гэта реально круто, просто гэта не до конца зразумела, как бы, калі ты дзяўчынка ці жанчына, і ты гэта глядзіш, вот зараз я пачынаю думаць, ну і што? Тебя, ну, как бы, ты бачыш рэпрэзентацыю жанчыны, ты хочаш, как бы, себя з ёй ідэнтыфікаваць, тому што, ну, так працуе кіно, ты шукаеш на экране, ну, как бы, куды перанесці сваё я. І вот ты бачыш яе, хутчэй за ўсё вачыма нейкага мужчыны ў гэтым фільме, хто галоўны персанаж. Я чамусьці пра Джеймс Бонда зараз думаю, бо я недавно яго пераглядзела. Вось, вельмі класныя фільмы, но вось там ёсць гэтыя вельмі класныя жанчыны, якія з'яўляюцца і заўсёды робяцца асістэнткамі гэтага Джеймса Бонда. І как бы яны чамусьці заўсёды вельмі класна змагаюцца і вельмі класна спраўляюцца з цяжкасцямі, і пры гэтым яны медлі in love з Бондам. Ну і вось я гляжу на яе. Да, яно как бы для мяне рэпрэзентуюць жанчыну. І я раблю для сябе выснову. Так, значит, мне патрэбны спецагент, але каб у мяне быў спецагент, мне патрэбна навучыцца крута змагацца. Ну, пажадана... No, спецагент. Я. No. Да, ну... Я тады не разумею. Ну, але мне патрэбна ўмець змагацца з 10 чалавекамі са зброяй, ну і навучыцца, ну, тыпу, ад куляў яшчэ вельмі элегантна пазбегаць элегантных куляў. Такіх я раблю высновы з фільма. Ну, гэта, конечно, ўсё жартоўна, але не. Ну і гэтай жанчыны заўсёды яны проста, ну, яны аб'екты сексуальнага жадання галоўнага героя, гэта абавязковы элемент. Вельмі часта, так. Да. І другі тып у мяне ёсць. Гэта гераіня, якая
прыходзіць у жыццё мужчынскага персанажа і як бы вось змяняе яго нейкім чынам, там не ведаю, прыносіць сэнс і гэтак далей. І часта такая гераіня яна з'яўляецца проста фантазіяй мужчыны на экране у тым сэнсе, што мы літаральна нічога пра яе не ведаем. Мгм. Э, як бы не ведаем яе перадгісторыі, яе развіцця, хто яна, што яна, якія ў яе інтарэсы. Яна проста існуе асобна ў гэтым мужчынскім жыцці. І вось яна там прыходзіць, часта яна пасля ў канцы Мгм. сыходзіць, і вось яна такая жанчына-мара для мужчыны. Вось яна ўносіць кроплю радасці ў яго штодзённае шэрае жыццё. І ў гэтым плане вельмі паказальны, часта прыводзіць прыклад фільм, здаецца, называецца «100 дзён лета». Мгм. Вось і там галоўны герой таксама сустракае жанчыну, ён madly in love і гэтак далей, і шмат разоў ёй прапановвае выйсці за яго замуж, ну і яна адмаўляецца, і пасля як бы апынаецца, што яна дастаткова хутка выходзіць за кагосьці іншага. Мгм. І калі паглядзець гэта кіно, то мы рэальна нічога пра яе не ведаем. І ў нашых вачах гэтае рашэнне жанчыны адмовіць яму, яно абсалютна бессэнсоўнае. Тыпу, Мгм. я памятаю, калі я рэальна глядзела, я такая думала: чаму яна яму адмовіла? А пасля, калі ты пачынаеш разбіраць, то ты рэальна разумееш, што ты вось я думала, як гэты галоўны герой мужчына на экране. Ну то бок, што типа, чаму? А чаму я павінна ведаць, калі я нічога пра яе літаральна не Ну ведаю да, зусім. Тыпу, да, нічога пра яе не паказваецца. да, І ўсё. вельмі лагічна, да. І ты бачыш, блін, это вельмі лагічна. Ну, нават у тым жа фільмах Джеймса Бонда мы заўсёды бачым з пункту гледжання Джеймса Бонда. Ну, я же супер, ну, я вельмі прафесійны, вельмі класна выглядаю. Все, ну, как бы все мяне хочуць, вельмі ўсё відавочна. Я не ведаю, ці яно пасуе ці не, але я калі чытала розныя матэрыялы да гэтага падкасту, я пабачыла, што ну, как бы, калі жанчына ёсць на экране, гэта как бы такая пагроза мужчыну персанажу, і тады ёсць два варыянты, як з гэтай пагрозай спраўляцца. Ну і першае гэта ну пачаць яе типа абесцэньваць ці пачаць ее ратаваць. Ну тыпу яна становіцца нейкім аб'ектам болю, который персонаж дапамагае ее выратаваць. А ёсць другое, гэта калі вот яна такая ідэальная німфа, яна вот прыходзіць і сыходзіць, як ты сказала, і яна дапамагае, ну, яна становіцца культам, яна становіцца зоркай. І ну па сутнасці, напэўна, мы гэта і бачым у розных фільмах, што ёсць, дзе жанчыну ці ратуюць, ці яна настолькі ідэальная, што яна цябе вядзе па сюжэце, ну как бы яна побач з табой, як твоя путеводная звезда. Так. Дарэчы, я ўзгадала, памятаеш, ты расказвала, ты скідывала відос пра жаночых персанажак у кіно, якія пытаюцца заўсёды «What do we do now?» Да, да, но ты скинула ты, но я его А, бачила да, это пасля. я Да, скінула. да, Ну ок, да, да, ладно. да. Да, карацей, гэта таксама вельмі, ну такое паказальнае. І калі браць Мгм. падборку, то рэальна вельмі шмат такіх выпадкаў, Да. дзе жанчына заўсёды кажа: «І што нам цяпер рабіць зараз?» Да, да, там відэа, дзе падборка, я не ведаю, ну, з дзясятка фільмаў, і гэта я распавядала, што я глядзела як прывучыць дракона, і в нейкі момант Інгрід, ну тыпу Інгрід. Інгрід, калі нехта не глядзеў, гэта ну яна вікінг, ну тыпу яна лепш за ўсіх змагаецца з драконамі, яна в нейкі момант запытваецца ў іншага тыпу галоўнага персанажа, типа што нам цяпер рабіць? І там падборка з відэа з усіх фільмаў, з вельмі вялікай колькасці фільмаў і серыялаў, дзе жанчыны в нейкі момант запытваюцца: і што нам рабіць цяпер? І ну і там
Как бы кажуць, дзе вы бачылі ў рэальным жыцці жанчыну, якая запытваецца ў мужчыны, што нам рабіць цяпер. Ну, в рэальным жыцці, ну, тыпу, ты бярэш і вырашаеш гэтую праблему. Хаця я хочу сказаць, я шмат пра гэта думала, і мне падаецца, што я не ведаю праз фільмы ці праз тэмперамент, ну, у маёй галаве ёсць, што нехта павінны дапамагаць мне вырашаць мае праблемы. Ну, типу, что в нейкі момант ты такой отращиваешь, значит, эти лапки, ну, і тебя нехта пачынае ратаваць. Я ж не ведаю, гэта фільмы ці гендерная сацыялізацыя, глядзіце выпуск першы. Нет, там стандарт прыгажосці. Ніякі Глядзіце пакуль наступны, што. глядзіце далей. Пераблытала. Фу. Это быў першы выпуск нашага подкасту, Мінулага падкаста, які мы не выклалі. які не выйшаў. Да, вось. Так што глядзіце в наступных падкастах. І яшчэ, напэўна, самая такая распаўсюджаная з'ява, якую, мне здаецца, нельга не заўважыць, сексуалізацыя. Да. Прычым вачыма мужчыны. Так. Так, у мяне адразу прикол на гэтую тэму. Я як зацікаўленая ў кітайскіх, карейскіх дарамах, сачу за тым, што ў іх там адбываецца. І недавно у кітайцаў выйшла вельмі папулярная дарама, ну, типа пра гісторыю, пра каханне, гэта ўсё. І там быў вельмі прыгожы галоўны герой. Настолькі прыгожы, што нават пра яго пачалі хадзіць у інтэрнэце мемы, яго пачалі называць генерал Таналка. Окей. Таму што, ну, тыпу, там у яго быў ідэальны твар абсалютна зроблены. І, карацей, ну, а ў Кітаі ж як бы кампартыя. І, карацей, мемы дахадзіліся да таго, што кампартыя сабрала ўсіх гэтых людзей, адказных за вытворчасць фільмаў, і сказала ім, што вобраз мужчыны павінен быць прыбліжаным да рэальнага, і такіх вось мужчын, якія паказваюць у гэтых дарамах, не існуе. Так што такіх вот мужчын прыгожых здымаць не трэба. І я проста ў гэтым сэнсе падумала, типа, а ці была б зеркалка на гэта? Ну, то бок, ці можна уявіць у нашым свеце, калі так кажуць пра жанчын, што, тыпу, не, вось такіх жанчын не бывае ў рэальным свеце. Вы такіх жанчын не здымаеце і, там, не ведаю, не малюйце там у аніме якім-небудзь і не рабіце вось гэта ўсё, таму што вось такога не бывае. І я падумала, што хаця я разумею, што ў кампартыі як бы сваі загоны, так сказаць, але мне здаецца, што гэта вельмі паказальна. Ну, то бок да нерэальна прыгожых акторак, якія там таксама ўдзельнічаюць у баях і гэта ўсё, ну, тыпу, да іх пытанняў ніякіх няма. Гэта па змоўчанню павінна быць, яна там павінна ўсіх там парубіць і яшчэ і быць вся такая. А вось мужчыны павінны адпавядаць як бы сапраўдным мужчынам у рэальным свеце. Вот так вот. Ой, я зараз узгадала, я читаю кніжку уже доўга про небачных жанчын, і там учора я дачытала да цытаты, калі тыпу, ну вот почему вы жанчыны не может быть больше як мужчыны? Ну вот в кіно, мне падаецца, яны намагаюцца максімальна прыраўняць ідэальнасць жанчыны, якія разумеюць рэжысёры. Магчыма. Мне здаецца, там было ўсё ж такі трошкі пра іншае у той кнізе. Про небачных жанчын? Так. Да, не, да, 100%. Там было, што яны, каб жанчына схадзіла в прыбіральню, ёй трэба, ну, тыпу, сняць штаны. Кніжкі. Ладно, окей. Да. Ну, там было пра ваенную вопратку. Да, 100% пра іншае, але мяне зараз нагадала. Да, ну і ў цэлым гэта пра, зноўку, пра кучу гераінь, якія там змагаюцца ці ў купальніках, ці ў супер нейкай, ці там з такімі выразамі нейкімі і гэтак далей. Да, ну і ў цэлым пра колькасць
сцэн голых жанчын у кіно, таксама якіх нашмат Мгм. больш, чым Да, мужчынскіх, і дзе ну рэальна ну такі погляд больш як на аб'ект на нейкі. да. Да, і мне падаецца, што ёсць даследаванні, якія паказваюць, што мужчын в кіно распранаюць нашмат радзей, чым жанчын. Ну і агулам гэта менш прынята паказваць распранутага мужчыну ў тым часе, калі распрануць жанчыну, гэта must have кожнага кіно, якое арыентавана на, на дарослых. Я, Мгм. канешне, гэта не зусім пра сексуалізацыю, больш пра прыгажосць, но мне вельмі трэба сказаць пра гэты фільм «Секс і горад», «Секс у вялікім горадзе», там, дзе м, галоўная персанаж, яна з кудзеркамі. Ну і часта гэта і кудзеркі выпрамляюць. Не выпрямляйте кудерки. Всё, мы это вырежем. Всё, пока, эта часть. Выпрамляйце, калі хочаце, не выпрамляйце, калі не хочаце. Всё, мы это вырежем. Давай яшчэ раз. Нет. Ладно, но я што хацела сказаць, насамрэч проста я зразумела, што гэта не зусім пра сексуалізацыю, но што вельмі часта ёсць гэта пераабражэнне жанчыны типа з непрыгожай у прыгожую, напрыклад, в дзённіках прынцэсы. Ну, у «Сексу і ў вялікім горадзе» там такога няма, але там ёсць гэты галоўны персанаж, якую грае Кэрі Брэдшоу. Ці ёй клічуць Не, Кэрі гэта Брэдшоу? Яе персанаж. клічуць, яе імя Кэрі Брэдшоу. Вось, і ёсць гэты вялікі стэрэатып, мне падаецца, што ён ідзе з сусвета кіно, што ну тыпу, каб жанчына стала прыгожай, ёй трэба выпряміць гэтыя кудзеркі, і в кіно гэта вельмі часта рэпрэзентавалі, таму мне хутчэй сумна, што ёсць нейкая думка, што каб стаць прыгожай трэба. І там раз, два, тры, і нам гэта паказваюць, а гэта звычайна какие-то вельмі звычайныя рэчы, тыпу памяняць структуру валасоў, зняць акуляры, нафарбаваць вусны. Так, так, пераўтварэнне гэта ўвогуле Мгм. адна з самых мемных штук, мне здаецца, у кіно папулярным, Да, таму што гэта рэальна гэта заўсёды выпряміць валасы і зняць акуляры. да, да, Тыпу, ну і часам там яшчэ макіяж зрабіць, і мне заўсёды з гэтага вельмі дзіўна. У мяне да, да. таксама ёсць прэтэнзія да прамых валасоў і да акуляраў. У Мгм. сэнсе, чым людзям не падабаюцца акуляры. Вы не бачылі стылёвых акуляраў? Да. Вось. Так што да. І яшчэ вельмі смешна, што гэта ну заўсёды такое, што тыпу всё, вось ты там усё гэта зрабіла, і адразу цябе жыццё да лепшага мяняецца, то бок адразу ўсе там сферы жыцця неяк там Да, да, налажваюцца, да. все цябе пачынаюць любіць. І я яшчэ думаю пра тое, ну колькі гэта звязана ў цэлым з попытам на нейкія б'юці-працэдуры. Ну, па-першае, вось гэтая думка, якая паўсюль паказваецца, што вось табе толькі трэба нешта зрабіць, і вось адразу О. цябе ўсе палюбяць, там не ведаю, у цябе з'явіцца сябры, у цябе з'явіцца хлопец, там Да. яшчэ нешта. Вось там, не ведаю, пахудзець, выпряміць валасы, нешта прыбраць, нешта дадаць і гэтак далей. І ну як бы і наколькі гэта рэальна нават праз фільмы, Мгм. нават без нейкага яўнага там продукт-плейсмента, так сказаць, наколькі гэта ўсё адно прасоўвае гэтую індустрыю. І Да, да, наколькі гэта стварае попыт, і наколькі гэта клішэ гэтых пераўтварэнняў. І ну так, так. да. А пра сексуалізацыю я, дарэчы, яшчэ хацела сказаць, што зараз вельмі шмат у там нейкіх анімацыях і гэтак далей выходзіць у гульнях, дарэчы, таксама выходзіць вельмі часта якраз такі ну стараюцца больш паказваць як бы менш сексуалізаваных Мгм. жанчын, і мне заўсёды цікава глядзець на рэакцыю, асабліва калі гэта былі нейкія персанажкі, якіх ужо паказвалі раней. Мгм. І ўсе такія не, Яна раней было выглядала інакш? лепш. Да, яна выглядала інакш. Вы сапсавалі персанажку, а там малююць ну літаральна тыпу звычайную Да. жанчыну.
И якби я такая думаю, ну, Мгм. все з вами ясно, все, давайте, пакуль. Да, да. Я узгадала Вінкс, гэта мульцік пра фей, дзе у іх іранічна таліі, які ну, там яны так намаляваны, што іх цела звужаецца вось так да таліі і пасля вот так вот ідуць сцёгны. І ну гэта ўжо мем на ўвесь інтэрнэт, як яны выглядалі, бо яны не адзіныя, але я менавіта іх глядзела як дзіцёнак і самы вялікі крынж у тым, што ім па сюжэце гадоў 15. Мабыць, 16, і гэта самыя распранутыя феі, якіх я проста ведаю увогуле в інтэрнэце. Слава Богу, я думаю, ёсць яшчэ больш распранутыя Я мульцікі. глядела «Чародейку», мне все было нормально. Да, Я да, не тут, глядела канешне, «Винкс». 100% чародзейкі это апладысменты, тому што яны больш адэкватна намаляваныя. Бо Вінкс в іх міні-спадніцах гэта проста какой-то аб'ект сексуалізацыі, хаця гэта па сутнасці дзеці і дзіцячы мульцік. Я ўжо ну как бы не кажу пра тое, што там абавязкова ў кожнай феечкі есть па хлопчыку і яны абавязкова всех в парачках, а хто не в парачке і спрачаецца, ты паказаны як так сабе персанажы. У іх праблемкі. У мяне пра «Вінкс» таксама ёсць мем. Я недавно бачыла відос, дзе ну там нейкая серыя гэтага мульціка, і там гэтыя феі там падаюць уніз у там аднекуль, і іх падхопліваюць вось гэтыя іх хлопчыкі. І там ну і кожны як бы хлопчык падхоплівае сваю Да, дзяўчынку, так конечно. сказаць. І там надпіс типа «Калі б я была ў сусвеце Вінкс, мяне б ніхто не выратаваў, тому што у мяне няма хлапца». Не, в сусвеце Вінкс у кожнага абавязкова ёсць свой прынц з школы хлопчыкаў. Это правіла сусвета. Но насамрэч я просто хотела сказаць, што у Вінкс пры гэтым ёсць ну мне сорамна казаць, но я перагледжвала гады 2 таму пару эпізодаў і там увогуле гісторыя пра вайну і ну тыпу пра вайну, калі вы дзеці і там прям ёсць цытаты, ну, над якімі я там чалавек, які там некалькі разоў вымушана пераязджала, мне было сумна, потому што яны пра маё жыццё. Ну тыпу пра вайну, пра сяброўства, пра тое, калі цябе пазбаўляюць тваіх гадоў жыцця, таму што ты з чымсьці ну, тыпу, змагаешся. Вось таму как бы ну как бы гэта заўсёды пра два элементы пра форму і пра змест і как-то вельмі час часу складана менавіта з формай як рэпрэзентуюць жанчыну тым той же час калі как бы змест ты разумееш прымаеш ён табе нават падабаецца Ну, ты не згодная змест які? Ну, у сэнсе, шлях гераіні гэта таксама змест. І ён таксама часта вельмі праблематычны. Ну, мы ўжо згадвалі і не там 100% 100% канцоўкі, і выбары гэтак далей. Ну, то бок гэта таксама змест. То бок глобальна па змесце ёсць пытанні. І гэта конечно вельмі да цікава, тому што да, могуць закранацца нейкія як быццам бы важныя тэмы, але ўсё адно як бы калі гэта датычыцца канкрэтна жанчын ці жаночых персанажаў, часта гэта паказана як бы нават не зусім праз іх прызму, калі так да можна да сказаць. да Ну і гэта, дарэчы, вельмі часта гісторыя, асабліва з войнамі. Мне здаецца, нейкія войны ці там не ведаю катастрофы ці нешта яшчэ, ну любыя фільмы пра нейкія такія штукі, яны часта паказаныя ну хутчэй праз не ведаю праз прызму палітыкі, Мгм. вайны, ну то бок такая дастаткова стэрэатыпна мужчынская штука. І мне здаецца, вельмі прапарцыйна вельмі мала твораў, Мгм. дзе ну паказвалася б там не ведаю бежанцы, напрыклад, ну менавіта папулярных Да да твораў. Карацей, я калі зноўку буду згадваць аватара легенда пра Аанга, Мгм. я калі пераглядала яго ўжо ў дарослым узросце, я памятаю, ну і гэта ўжо было пасля там таксама пасля эміграцыі і пасля турмы, і я памятаю, што я толькі тады звярнула ўвагу на тое, што там вайна, і там рэальна не забыліся паказаць пра тое, што рэальна ёсць
уцікачы ад вайны Ого! і што там нават эпізадычна не забыліся паказаць пра тое, як там не ведаю прыходзяць нейкія варожыя сілы типа акупацыйныя ўлады ў горад і што тады адбываецца тыпу ну канешне там гэта ўсё Мгм. эпізадычна тому што мульцік пра іншае але ну што нават у такім дзіцячым мульціку яны як бы не забыліся гэта паказаць і я памятаю што Да, калі я глядзела раней я глядзела на гэтыя эпізадычныя штукі і думаю такая да. Що на гэта паказваюць вообще фігня нейкая вось калі ты сам пражываеш нейкі досвед такі жыццезмяняльны скажем так то ты ўжо іншымі вачыма канешне на гэта глядзіш. Да, тут 100%. Я ўвогуле абажаю проста мультсерыял пра аватара, менавіта які самы першы і арыгінальны. Это вельмі важна, таму што у яго ўжо некалькі перазапускаў, но я абажаю менавіта арыгінальны, таму што ён глыбокі, ну ён паспявае паказаць і ўцякацтва, як ты кажаш, і сталенне падчас вайны, і адносіны ў сям'і, і сяброўства, і разуменне сябе і ну і там жаночыя персанажы яны вельмі моцныя і яны не залежаць ад мужчын мне падаецца яны там кожная дастаткова яна самастойная і ты як быццам мне падаецца ты глядзіш ну как бы я ніколі не ўспрымала іх як дадатак да мужчыны ці ну, хлопчыкаў у гэтым серыяле яны былі для мяне заўсёды кожна яна несла свой сэнс я конечно абажаю гэты мульцік. Так, ну мне ўвогуле здаецца ну, вельмі апярэдзіў свой час тому што ён быў зняты ў ранніх двухтысячных Мгм. ён вельмі эмацыйны там вельмі шмат прагаворваюцца нейкія эмоцыі пачуцці Да. там вельмі шмат усяго абмяркоўваюцца Мгм. гэта нязвыкла нейкі адкрыты і эмацыйны ўзровень для мультфільма пра прыгоды ў нейкім Мгм. уяўным свеце Таму што Да. звычайна часта такія мультфільмы яны вельмі сфокусаваныя на сюжэце на бойках на не ведаю на чараўніцтве на чымсьці яшчэ і вельмі мала на там перажываннях на шляху героя канешне ну, яно таксама ёсць але мне здаецца у гэтым мультфільме вельмі шмат увагі гэтаму надзяляецца Да. і ну там ёсць канешне нейкія такія дастаткова стэеатыпныя моманты іх вельмі міла зараз назіраць Мгм. калі там ёсць серыя дзе там не ведаю адзін з герояў кажа про то што ой што там гэтыя дзяўчынкі яны там нічога не могуць ці Мгм. там калі таксама серыя калі галоўны герой бачыць як іх паказалі ў тэатры і напрыклад ну галоўны герой Анг ён крыўдзіцца што яго грае дзяўчынка а іншая гераіня наадварот кажа круто мяне грае мускулісты мужчына вось але у рамках іроніі нейкай гэта ўсё вельмі міла глядзець Да, да. канешне зараз так Ну, плюс што яны так дзеці, для дзяцей, мне падаецца, яшчэ большую ролю грае рэпрэзентацыя, ідэнтычнасць. так так Да. карацей хороший мультик Да, раім хорош. нядаўна выйшаў сліў фільма анімацыйнага пра прыгоды іх дарослых мы не глядзелі сліў Мгм. пакуль што але Да. канешне нават не ведаю што сказаць Ну, ні я на што не чакаю намікаем да, я чакаю пракат, ці я чакаю яго на афіцыйных платформах, ну мы калі б ён паглядзім. выйшаў на афіцыйных платформах я б усё адно глядзела б піратку але калі ён бы выйшаў у пракат то я б схадзіла б паглядзець у Да, кіно да, да, 100%. ці І ёсць давай што ты да, хацела я хотела сказаць, што раз мы кажам пра фільмы, якія нам спадабаліся, якія для нас важныя і пра какие-то прыклады, я хацела вярнуцца і, напэўна, закрыць эту тэму з сэксам і вялікім горадам. Секс і горад я буду яго называць. Таму што гэта вельмі смешны фільм для свайго часу. Ён дастаткова культавы. Мне падаецца, што ну, ён грае важную ролю ў гісторыі кіно і жанчын, дзе 4 персанажы жанчыны, яны шукаюць сябе сваю кар'еру і
у канцы апынаюцца happily married. Ну і мне падаецца, гэта вельмі вельмі цікавы прадукт свайго часу, які зараз трэба вельмі добра разумець, што ён выйшаў туды і как бы зараз яго нельга ацэньваць, але там ёсць усё. Там ёсць Міранда, якая вельмі прафесійная юрыстка, але ў канцы яна ахвяруе сабой абсалютна ўсім дзеля мужчыны і сям'і і дзяцей і сям'і свайго мужа. Там ёсць галоўная гераіня Кэрі, якая абсалютна не разумее не разумее, што такое асабістыя межы, ну і как бы ходзіць за мужчынамі, які абсалютна ёй не варты. Ну как бы і там нават ёсць працяг гэтага серыяла, і ёсць жанчыны, у якіх мэта гэта толькі шлюб, але нават для таго часу там ёсць чацвёртая гераіня Саманта, якая грае вот эту вот мужчынскую ролю. Яна тыпу вельмі сексуальная, яна вельмі секс-пазітыўная. Хаця весь сам серыял, які называецца «Секс і горад», ён секс-негатыўны, я б сказала. Там нічога не абмяркоўваецца, ніякія праблемы не абмяркоўваюцца. Увогуле жаночая перспектыва на цела, мне падаецца, вельмі мала закранаецца. Такое адчуванне, што калі яны сустракаюцца, яны толькі абмяркоўваюць мужчын, ну как бы кожную серыю. І Там тут літаральна была серыя, дзе адна з гераінь кажа, няўжо мы не можам абмеркаваць да, нешта акром мужчын. да. Ну і тут мы хацелі падзяліцца гэтым тэстам Бекдэля. Так, Бегдал. Бекдэл. Таму што гэта жанчына, Да, таму што гэта распаўсюджаная памылка, да, якую ўсе робяць, і да, думаюць, што гэта мужчына. да, гэта жанчына. Хочаш распавесці? Да, так, а што распавядаць? Ну, ён з'явіўся ў жартаўлівай форме у адным з коміксаў, і пасля набыў як бы распаўсюд як рэальны спосаб праверыць фільмы. Ну і значыцца, якія крытэрыі? 3 крытэрыі. Ёсць дзве гераіні жанчыны, якія размаўляюць паміж сабой, і яны павінны размаўляць паміж сабой не пра мужчын. Здавалася б, дастаткова проста. Да, Таму да. што ў рэальным жыцці, калі казаць, ну як быццам бы шмат прыкладаў, мякка кажучы. Але, ну як бы вядома, не ўсе фільмы гэта праходзяць. Так Мала што, фільмаў, асабліва ранніх 2000-х. ну Гэта так, фільм. ранейшых фільмаў увогуле мала, зараз ужо, канешне, значна лепш. Мгм. І мне здаецца, зараз плюс-мінус каля паловы недзе там вагаецца, тыпу там Мгм. 60% праходзіць, щось такое. Ого. Ну, гэта недакладныя лічбы, і невядома, якая выбарка там была, Мгм. якіх фільмаў. Так што неяк так. Да. Так, ну да, «Секс і горад» — гэта, канешне, Да. пра тую ж Саманту. Яна літаральна ў першай... Я не глядзела ўвесь серыял, я паглядзела Я першай таксама серыі, не глядзела. мяне выбесіў, я перастала. І там тая ж Саманта літаральна ў першых серыях, у яе канцэпт цэлы, што тыпу Мгм. калі мужчыны могуць так, то чаму мы так не можам? І Мгм. вось я буду сябе паводзіць як мужчына. Ну, то бок гэта Да, да, да. літаральна было у як бы тэксце. Да, да. Ну, а Міранда там, Да. канешне. Я Да, вельмі ну, расстроена яе лініяй, таму што яна першапачаткова давала столькі надзей, а пасля да, было, канешне, сумна глядзець. Ну, да. я бачыла вытрымкі. Да. Я не глядзела ўвесь, потому што для мяне гэта проста немагчыма даглядзець. Ну гэта яны не развіваюцца, яны не змяняюцца, яны нічому не вучацца. Ну, нават для фану і для какого-то адпачынку мне вельмі складана даглядзець гэты серыял было. Я рабіла некалькі спробаў, але ну как бы гэта быў вельмі добры прадукт таго пакалення. Мне падаецца, ён быў важны для рэпрэзентацыі і тэмы і ну как бы гераінь, але яны само сабой выпусцілі працяг, які праваліўся, але мне ён спадабаўся, таму што там паказалі рэальных жанчын. Там паказвалі і іх праблемы, там паказвалі старасць, там паказвалі, што ў іх ёсць труднасці хадзіць па лесвіцах іх багатых дамоў, паказвалі хваробы і гэтак Блін, далей. сорі, лесвіцы багатых дамоў, гэта тыпу, як яны пакутавалі. Да, да, тыпу, я жыву ў сваём Ой, асабняке, но просто па тое, цяжка што хадзіць па лесвіцы асабняка. Эх. да, да. Ну, это смешна, но шчыра сказаць, мне падаецца, гэта першы раз, калі я пабачыла в кіно, што жанчына ва ўзросце
Ну, типу, і мужчына, напэўна, але там жаночы серыял, ну ім складана, ну тыпу высокія лесвіцы пераадольваць і вельмі іранічна, што гэты серыял лічыцца праваліўшымся. Бо яго не працягнулі ці што і тыпу там няма сюжэту гэтак далей, а мне так спадабалася, я не ведаю. Ну я уже нічога не памятаю, гэта такі серыял, які ты глядзіш, забываешся не нешта і што ўплывае на твоё жыццё, но мне падалося, што ён быў прикольным. Я Вось. хочу тады сказаць пра серыял, які быў папулярны на прасторы СНД. Мгм. Гэта не радзіць красівы, ён выйшаў амаль в той жа час, калі секс і горад. І ну сюжэт, калі коратка, то як бы Мгм. непрыгожая дзяўчына, але вельмі разумная, прыходзіць уладкоўвацца ў кампанію, дзе робіць модную вопратку. Мгм. Там яна працуе, паступова яна там становіцца вельмі ўплывовай дзякуючы сваім Мгм. ведаў. І адначасова у яе там любоўная лінія з яе начальнікам. Пры гэтым яе Мгм. начальнік, як бы ён ужо заручаны з іншай жанчынай, якая каліжанка, і там гэты начальнік яе падманвае, Мгм. яны там разыходзяцца, пасля ў канцы сыходзяцца, пасля ў іх там вяселле, вядома. Ну карацей, вось агульны сюжэт такі. Мгм. І я пераглядала яго ў дарослым узросце. Я таксама. І гэта трэш па ўсіх франтах. Э, Таму што я нават запісала, каб не забыць усё сказаць. Типа, з аднаго боку, ён таксама быў, лічуся прагрэсіўным для свайго часу, што тыпу вось там нейкая гераіня, у якой ёсць розум, і яна можа сама там усё вырашыць свае праблемы, Мгм. і вось гэта ўсё, і што галоўны гэты ўнутраны свет, а ўсё Мгм. гэта прыгажосць, то ўсё можна змяніць. Ну, як бы такі месседж быў таксама для таго часу, асабліва на нашай прасторы, дастаткова ну, тыпу сучасны, прагрэсіўны. Але зноўку, як норма абсалютна там падаецца харасмент. То бок Да. ну, харасмент на працоўным месцы абсалютна там норма, там гэта паказваецца, у іх всё как бы нармальна. Жанатыя мужчыны, якія ці заручаныя мужчыны, якія Мгм. паўсюдна змяняюць сваім жонкам таксама. Типа Норма. там гэта проста прыкол таксама. Э, Пасля жанчыны-сяброўкі, якія не працуюць і распускаюць плёткі. Увогуле, акром галоўнай гераіні і, напэўна, яшчэ адной таксама гераіні, якая паўплывала пасля там на сюжэт, больш прафесійных жанчын там увогуле не паказаны. То бок іх праца не паказана, то бок проста паказана, што яны Мгм. не працуюць, там не ведаю, сядзяць недзе паліць, распускаюць плёткі, што вось і таксама гэта паказваецца як абсалютна тыповая з'ява для там працоўнага калектыву. Типа о, Мгм. гэтыя там жанчыны займаюцца сваімі жаночымі Да, да, справамі. да. Вось гэта ўсё. Жанчына, гераіня, пра якую кажуць у серыяле пра тое, што у яе аддзел самы паспяховы ў кампаніі, гэтак далей, таксама ні разу не паказана, як яна працуе і што яна робіць, акром таго, што яна пакутуе па вось сваім партнёрам, які яе не кахае. Ай, да. Як бы ну і так ну, як бы ўсё, жанчыны там не працуюць. Пра стасункі я ўвогуле маўчу, пра камунікацыю, дзе ўсе адзін на аднаго крычаць, я ўвогуле маўчу. Тыпу, я ўвогуле не разумею, тыпу, у іх хімія, так сказаць, галоўнай гераіні з галоўным героем, яны літаральна галоўны герой, то я не ведаю, 70% часу ён размаўляе крыкам з галоўнай гераіняй у маім уражанні. І пасля ў іх вяселле, яны вельмі шчаслівыя, і у іх всё класна. Я такая думаю: окей.
Мне трэба кое-што сказаць, но это не адносіцца да жанчыны кіно, но гэта проста пра крік, гэта савецкі кінематограф. Папины дочки, не родись красивой, кадеты. Калі вы пераключыліся на еўрапейскі і амерыканскі кінематограф, а пасля вяртаецеся паглядзець нешта на рускай мове, я не магу, тому што яны все крычаць. Напишите в каментары, калі вы таксама заўважалі, што ў рускамоўных фильмах, ну, постсавецкіх, савецкіх, все аруць в сям'е, араць гэта норма. Все, подзяліцесь в каментары, калі я таксама не адна, калі што калі не толькі я гэта заўважыла. Вось. Так што, карацей кажучы, таксама, калі так паглядзець, ну, Да. страшна. Страшна, што ну, гэта тыя рэчы, над якімі Мгм. жартуюць, якія падаюцца як норма, хаця, ну, калі глядзець Да. асабліва зараз, гэта зусім не норма. Да. Ну, так, так. Да, хаця я само сабой я глядзела яго і у падлеткавым узросце і паспрабавала некалькі серый крыху пазней, мабыць, каля 20. Ну і гэта абсалютна для мяне было рознае ўражанне. В 15 я такая: «Ой, не родись красивой!» В 20 я кринжанула і з месседжа, і са стасункаў, і з мужчин, і з жанчын в гэтым серыяле. І мне страшна было яго перагледжваць, калі шчыра, ну, таму што ты на гэта глядзіш, а гэта ішло па дзяржаўным ТВ. Але, дарэчы, калі казаць пра тэндэнцыі, то ну, каб крыцей, таму што мы абмяркоўваем пераважна фільмы як бы рэальна пачатку 2000-х, тому што ўсё ж такі Да, да. гэта было нешта суперпапулярна ў наш час, і мы на гэтым раслі і гэтак далей. І я лічу, што ну, рэальна тое, на чым ты расцеш, яно вельмі моцна Да. ўплывае як бы на цябе, нават ты можаш сама гэта не заўважаць. Але у мяне ёсць як бы, каб мы не думалі, што ўсё дрэнна прям, і трошкі разбавіць гэта. Па-першае, ёсць тэндэнцыя, я часта заўважаю, калі гляджу дарамы. Карацей, у іх за апошнія дзесяцігоддзі вельмі змянілася тое, як яны Мгм. паказваюць стасункі. Хаця там таксама шмат хапае крінжа момантамі, але мне вельмі падабаецца, што ну, па ходу ўжо аўдыторыі, нават як бы там, якая любіць гэты жанр, ужо не заходзіць вось гэтыя ўсе токсік-стасункі, халодныя мужчыны, вось гэта ўсё. І што нават ну, і гэта вельмі паказальна, таму што ну, тое, што я глядзела там у 2015 і 2025, ну, гэта часта вельмі адрозніваецца. І нават вельмі цікава, карацей, часта дарамы, асабліва кітайскія, здымаюць па кітайскіх навелах. Ну, гэта Мгм. умоўна, як ёсць там манга, вось так ёсць кітайскія Мгм. навелы. І ў навелах якраз такі аўтаркі, яны вельмі аўтары, яны вельмі часта малююць нейкіх вельмі таксічных, жорсткіх, халодных мужчын. Мгм. Але пасля, калі пераздымаюць гэта ў драму, там гэтыя рысы заўсёды смягчаюцца. І Мгм. мне вельмі прыкольна на гэта глядзець, таму што атрымліваецца, што калі яны так робяць, хутчэй за ўсё, ну, аўдыторыя ўжо проста не ўспрымае такі тыпаж. І калі я вось нейкія такія штукі заўважаю, мне ад гэтага становіцца Да. вельмі радасна, таму што я Да. такая типа: «Ну, наконец-то мы не едим это говно». Просто. Да, да, 100% аўдыторыя мяняецца, і каштоўнасці, і час, і мяне гэта таксама радуе. Да. І яшчэ адзін харошы прыклад свайго часу гэта бландзінка ў законе. Да. Там шмат як бы таксама ёсць стэрэатыпных момантаў, то бок вядома, Мгм. таму што ну зноўку пачатак 2000-х. Але Мгм. мне здаецца, што гэта ідэальны фільм у плане таго, як там паказана галоўнай гераіне, таго, што ёй там не што яна дасягнула поспеху менавіта дзякуючы сваім нейкім асабістым якасцям, што яна не хавала сваю нейкую, не ведаю, эмпатычнасць, вось Мгм. гэтую здольнасць паразумецца з людзьмі, паразмаўляць з Мгм. імі, дапамагчы ім, неяк іх цёпла падтрымаць, што як бы лічыцца стэрэатыпна жаночымі Мгм. якасцямі, што ёй не прыйшлося станавіцца халоднай
зануднай юрысткай в жорсткам пінжаку і гэтак далей, ну Мгм. што як бы яна гэтыя рысы захавала. Ну і мне здаецца, што гэта вельмі круты шлях. Да, я таксама я вельмі люблю гэты фільм і вельмі рэкамендую яго ўсім паглядзець. Для мяне ў гэтым фільме самае любімае, што яна спачатку абірае вельмі тыпічны жаночы шлях. Я там не памятаю, яна дзесь вучылася, ёй быў хлопец, а пасля ёй трэба было даказаць, што яна, ну, не проста прыгажуня, але яна вартая ўвагі, і ў ёй ёсць мазгі, яна паступае на юрыдычны, але акрамя таго, яна захоўвае сябе. Ну, яна вся в ружовым, калі вы не глядзелі. І ў самым канцы гэты фільм завяршаецца, калі яна ў судзе ў ролі адвакаткі, падаецца, і яе досвед, яе менавіта жаночы досвед дапамагае вырашыць справу. Не нейкая яе супермоц, не нейкая яе сексуалізацыя кагосьці натхняе, а менавіта яна, яе веды і яе жаночая сацыялізацыя дапамагае вырашыць судовы кейс. Ну, і мы з табой ўжо абмяркоўвалі, што гэты фільм вельмі значна апярэдзіў свой час, і ён не губляе сваю актуальнасць, і ну, для мяне гэта вельмі вельмі класны фільм. Люблю яго. І што она вся в такім ружовым і вся такая разумная і класная. Да, і мяне вельмі радуе, што гераіня засталася і прыгожай, і разумнай. І мне Мгм. нават трошкі сумна, што я не паглядзела гэты фільм у там перыяд падлеткавага ўзросту, а паглядзела яго значна пазней. Таму што Мгм. мне здаецца, у мяне было б значна менш нейкіх такіх трошкі мізагінных установак і Да. таго, што каб чагосьці дасягнуць, абавязкова трэба нейкую мужчынскую мадэль як бы пераняць у спадчыну. Таму, ну так, гэта тое, што можна параіць, напэўна. Да. Канешне, зноўку, там нейкія жарты будуць здавацца дзіўнымі, ну але ж паробіш, ну, Да, 2000 да. як бы. 2000. Але там няма нават гэтай, ну, тыпу, там няма ж сексуалізацыі нейкай жорсткай, як мінімум. Ну, мне падаецца, што ён дастаткова добры. Трэба паглядзець. І я тады, напэўна, апошнім падзялюся гэта фільмамі, мульцікамі Міядзакі. Гэта не маё назіранне, гэта назіранне, якое я пабачыла ў інтэрнэце, што жанчыны вельмі нахвальваюць менавіта яго працы, яго анімацыю, тому што, як пішуць в інтэрнэце, бачна, калі аўтар паважае жанчын, бо няма сексуалізацыі, няма гэтай кадріравання жанчыны на цела, на часткі цела, што типа асобна яе прыгожая галава, асобна ее прыгожыя грудзі, асобна ее прыгожыя ногі, там ёсць гэтая цэласнасць жаночага вобразу, прычым без, ну, вообще, как бы без сексуалізацыі. Вось, пасля яна не ідэальная. У яе могуць быць нейкія праблемы, у яе могуць быць нейкія там рысы характару ці нешта яшчэ. Ну, яна жывы чалавек, не ідэальны. І калі ў ёсць праблемы, яна спраўляецца з імі сама і сама пераадольвае цяжкасці, калі трэба просіць пра дапамогу і гэтак далей. Вось. І я скажу шчыра, я толькі пачала ў мінулым годзе глядзець працы Міядзакі, ну я пагаджуся. Вось, гэта вельмі цікава і важна, таму што яго персанажы, я так зразумела, гэта часта дзеці, зноў жа такі, ну і там няма гэтай излішняй сексуалізацыі дзяцей, слава богу, я гэтаму вельмі цешуся. Дзякуй Міядзакі за працу над сваімі персанажамі, якую вот зараз шырока заўважаюць в інтэрнэце. Я пакуль рыхтавалася да выпуску, знайшла статыстыку нейкую. І таксама пасля спасылкі мы пакінем у каментарах усё, што мы адшукалі, так сказаць. І там статыстыка па рэпрэзентацыі ўвогуле жанчын. І я калі упершыню прачытала, я нават паабуралася любю галасавым. Таму што ты калі чытаеш, то ты тады ну як быццам бы гэта пацверджвае, што гэта не проста нейкія твае назіранні, а што гэта рэальна нейкая сістэма. І вось што мяне асабліва зачапіла ў гэтых
у гэтай статыстыцы. Гэта першае, гэта згадкі пра рэпрадуктыўнае здароўе. Ну, у цэлым, здавалася б, шмат фільмаў там круціцца, не ведаю, вакол, напрыклад, сталення, ці, напрыклад, вакол таксама мацярынства. Як бы і колькі ўвогуле з гэтых фільмаў рэальна хаця б не тое, Мгм. што паказваюць, нават тут не патрабаванне нейкіх там падрабязнага, не ведаю, экскурса, так сказаць. Тут нават такога няма, а ўвогуле хаця б нейкай згадкі, там, не ведаю, пра тое, што ёсць менструацыя, зноўку Мгм. пра роды тыя ж, калі гэта пра мацярынства і гэтак далей, там пра менапаўзу. Дык вось, за 2023 год толькі ў 42% фільмаў папулярных, ну там бралі нейкую Мгм. выбарку тыпу самых папулярных фільмаў, толькі ў 42% гэта ўвогуле згадваецца. Хаця як бы гэта, ну, у цэлым важны аспект, які кажа шмат і пра жанчыны, пра жаночы досвед, па-першае, а па-другое, гэта таксама пра рэпрэзентацыю, гэта пра тое, гэта пра жыццё, гэта пра тое, ад чаго залежыць тая ж умоўная Да, нараджальнасць, якой там да. усе заклапочаныя і гэтак далей. Вось, ну, як бы толькі 42%, і часта гэта не то, што, ну, я кажу, гэта не падрабязны экскурс нейкі, а проста згадка. Напрыклад, Мгм. калі казаць пра менапаўзу, гэта ўвогуле часта згадваецца проста як нейкі жарт. То бок Мгм. гэта не тое, што я мяркую, што прыкладна так, гэта ўжо мая здагадка, я гэтага не чытала, але я мяркую, што прыкладна такім жа чынам часта згадваліся раней, там, не ведаю, ПМС Мгм. і, ну, таксама, 100%. тыпу, Да. і пасля, як бы, калі ты на гэта глядзіш, і ты здзіўляешся, тыпу, што а чаму гэта ў грамадстве думаюць, што вот жанчына такая эмацыйная і вось як гэта ўплывае на там прыняццё ёй рашэнняў і гэтак далей. Ну і нейкія такія штукі. Як Ну, бы, и а што ты, да. думаць, калі пра гэта жартуюць увесь час? Да, і ты са мной дзялілася, я таксама распавядала, што я намагалася ўзгадаць, і я пра менапаўзу в фільмах і в серыялах чула за, напэўна, ўсё, што я паглядзела адзін раз в серыяле, які вось выйшла серыя на мінулым тыдні. Это, напэўна, адзіная згадка менапаўзы. Не згадка, а вот прям типа частка сюжэту, якую я ўзгадала. Мгм. Вось і Друга думайце. Вось і думайце. Другая частка гэтай, ну, карацей, таксама па рэпрэзентацыі таго, што я глядзела, гэта рэпрэзентацыя жанчын у навуцы, тэхналогіях, Мгм. інжынерыі і матэматычных навуках. Там бралі выбарку фільмаў папулярных з 2007 Мгм. па 2022 год. Здавалася б, 22 год. Ну, мне здаецца, што гэта ўжо такі час, калі, ну, як быццам бы, ну, як бы значна больш становіцца спецыялістак у Мгм. гэтай сферы, гэтак далей, асабліва калі там казаць пра захад, дзе ў цэлым агулам проста больш магчымасцяў. Мгм. Тым не менш, толькі ў апошнія там гады з гэтай выбаркі рост персанажак нейкіх, якія звязаныя з інжынерыяй, Мгм. з 2% до 13. Тыпу, Ого. пасля жанчыны, якія звязаныя з камп'ютарнымі навукамі, з 7% до 15. Тыпу, недзе там. Да. Ну і пасля таксама ты думаеш пра тое, што ціпа, а чаму дзяўчыны там кудысьці не паступаюць, а чаму там Мгм. это, ну, вядома, канешне, кіно і рэпрэзентацыя не ўплывае на там 90% твайго жыцця і твайго прыняцця рашэнняў, але як бы, ну, яўна гэта не праходзіць бясследна, як бы, Да. і яўна, што рэпрэзентацыя яна важная, і калі ты проста не бачыш такіх людзей, то, ну, што ты пра іх будзеш увогуле ведаць? Да. Як ты можаш ведаць увогуле, што такое магчыма, калі ты іх проста не бачыш? Ну і Да. гэта, дарэчы, датычыцца нават не толькі
жанчына, гэта ў цэлым датычыцца ўсіх. Ну як увогуле нехта будзе ведаць пра нейкіх там, што да, жанчыны там недзе ёсць, калі ну рэпрэзентацыі няма, Мгм. што ты пра іх увогуле будзеш ведаць. І гэта тое, пра што кажуць, калі кажуць, напрыклад, не завіце жанчын вучоных, якія там нешта вынайшлі. М? Вот, ну, неяк так. І пры гэтым, здавалася б, можа быць, няма Мгм. попыту на гэта, можа, не будуць глядзець. Пры гэтым паралельна правялі даследаванне пра тое, што 71% маладых дзяўчын і дзяўчынак яны хацелі б, каб такія ролі былі рэпрэзентаваныя ў кіно. 71%. Ну, тыпу, это дастаткова Ну да, вялікі, это то бок, шмат. ну, гэта рэальна кажа пра тое, што маленькім дзяўчынкам і дзяўчынам гэта рэальна важна. Мгм. Вось і думайце. Да. І яшчэ я зараз проста всіх такая. Все факты. Все факты, карты на стол. І гэта ўсё. Яшчэ таксама аналізавалі пра, ну, у цэлым роўнасць у нейкіх жаночых ролях Мгм. галоўных. І вось таксама цікава, што у жаночых ролях як бы гэта, ну, як бы змянілася. І то бок 24 год, і гэта першы год, калі была дасягнута гендэрная роўнасць у жаночых галоўных ролях і мужчынскіх. І там нават ёсць адна студыя, у якой цэлых 66% галоўных Ого. роляў жаночых менавіта. І, дарэчы, гэта студыя, якой кіруе жанчына. Я ні на што не намекаю. Вось, думайце. Да, але пры гэтым цікава, што другарадныя персанажы, лічба не змяняецца. То бок яна прыкладна застаецца ў Мгм. раёне 30%, як была ва ўмоўным 2007, так і Мгм. ў 2004. І мне здаецца, гэта вельмі добра паказвае нейкую сістэмную дыскрымінацыю ў грамадстве, калі табе нават нейкая тэма важная, і ты нават можа быць і як жанчына-стваральніца. Ты вось нават пра яе думаеш, і ты думаеш, да, окей, мне важна зняць кіно там праз жаночую прызму, зрабіць галоўнай гераіняй жанчынай, але ўсё адно гэта настолькі сістэмна, што на другарадных як бы ролях у цябе ўсё адно гэтых жанчын як бы 30%, што, канешне, Да. ну як бы рэчаіснасці таксама адпавядаць не будзе. Ну і Мгм. карацей, ну мне здаецца, што вельмі класна, што вось гэта менавіта заўважана, што гэта Мгм. рэальна, ну, другарадныя ролі гэта не тое, пра што ты думаеш у першую Да, да. чаргу, і гэта тое, што рэальна паказвае, як гэтыя устаноўкі проста, якія табе ледзь не ў спадчыну перадаюцца, як яны, ну, як бы могуць на цябе ўздзейнічаць. І таксама пра ўзрост. Ну, гэта ўвогуле таксама я вельмі абуралася, пра тое, што ціпа, а пасля мы задаемся пытаннем, чаму жанчыны настолькі апантаныя, культ там прыгажосці, маладосці і гэтак Маладосці, далей. да. Ну да, апусцім, што гэта навязвае цэлая індустрыя і гэтак далей. Але ну нават у тых жа фільмах 24 год, калі ціпа самая вось найбольш як бы гендэрна роўная вот гэта рэпрэзентацыя была. І толькі са 100 папулярных фільмаў толькі 8 фільмаў, дзе у жанчын 45 плюс гадоў галоўныя ролі. Такіх фільмаў з мужчынамі 21. То бок ледзь не ў 3 разы больш. Мгм. І калі, напрыклад, казаць пра узнагароды актораў і акторак таксама, актораў 50+ за ўсе гады ўзнагарод кінаакадэміі, то бок з 1930, іх 34% сярод узнагароджаных. Мгм. Жанчын таксама амаль у 2 разы меней 19%. Думаеце. Думаеце? Так, вось. Яшчэ ў мяне ёсць тэорыя, я калі гугліла, вельмі было мала даследаванняў за апошнія гады, ну, тыпу Мгм. 25. І
Адна тэорыя, канешне, што іх пакуль не зрабілі проста і не аформілі. Мгм. Але другая тэорыя пра тое, што гэта ўсё як бы рабілі нейкія там студыі ў Галівудзе і гэтак далей. Ну, то бок, гэта пераважна амерыканскія даследаванні. І мне улічваць, што там змянілася палітыка і змянілася ў цэлым фінансаванне і гэтак далей. Там ва універсітэтах з'явіліся стоп-словы, якія уключаюць слова Мгм. гендер і там штосьці там яшчэ. Мгм. То як бы у мяне яшчэ ёсць тэорыя, якую я, канешне, не магу пацвердзіць, пра тое, што гэта ў цэлым проста у іх спынілася ці нейкае фінансаванне, ці Мгм. нешта такое, і магчыма, што нават за апошнія гады такога не будзе. Ну, прынамсі, на тых рэсурсах, дзе глядзела я. Дуже Таксама. цікаво. Да. Ну, ми хутка Э, побачимо, тому що за 25-й да, год да. яны павінны з'яўляцца. Але я одно американское знайшла, мне яго знайшоў Клод. І я яго зайшла паглядзець, аналіз 100 самых папулярных фільмаў 2025 года, і я толькі 3 лічбы скажу, што якія пацвярджаюць то, што ты ўжо сказала. З 24 года на 25 рэпрэзентацыя жанчын упала, а не падвысілася, і стала менш жанчын у галоўных ролях, і стала менш жанчын старэйшых за 45 у фільмах, ну і непараўнальна менш у параўнанні з мужчынамі, ну, там типа 4 супер 30. І Клод мне сказал, ну, я з ім размаўляла пра гэта даследаванне, і Клод такой, гэта AI-інструмент. Ну, гэта не 100%, але гэта шмат кажа пра магчымы кансерватыўны здвіг у Галівудзе. І я до сих пор не магу гэта зразумець, хаця я гэта бачу, калі ты глядзіш на чырвоныя дорожкі галівудскія, што все жанчыны, якім там уже 40-50+, ну яны не выглядаюць, у іх гэта чыстыя твары, абсолютна без ботакса. Шчыра сказаць, я гляджу адзін серыял, які выходзіць кожныя 10 гадоў, і праз тое, што галоўная актрыса робіць ботакс ці нешта, і яна зараз у апошнім сезоне выглядае, ну, типу, ледзь не маладзейшай, чым была в першай, якая здымаўся, типу, 20 год таму. Ну, у меня дысананс, тому што мне паказваюць чалавека, типу, іншага ўзросту, але яна выглядае абсолютно не так. Вот. І я забыла, да чаго я вяла. Што я бачу гэты кансерватыўны здвіг, зразумець пакуль не хочу. Не хочу пакуль гэта прымаць, мяне гэта пужае. Я не хочу, каб мы каціліся ў гэтым кірунку. Я спадзяюся, што моладзь змене гэты тренд. Але пакуль выглядае, што не. Да. Ну, дарэчы, там яшчэ нават за вось гэтыя 23-24 гады там таксама Мгм. пісалі, што назіраецца, што вось быў нейкі пік, які быў гэты гады Мгм. дасягнуты, а пасля як бы выйшла просто на нешта, ну, на плата на Мгм. роўнае, і як бы не было далейшага прагрэса, так сказаць. Да. Ну, Ой, сумна, сумна, да, гэта канешне. вельмі сумна, але вот апошняе, што вот вы думаеце, у гэтым даследаванні ёсць прыклад K-pop Demon Hunters, тому што гэта фільм, дзе галоўны персанаж жанчыны, ён зняты з жанчыны, спрадзюсіраваны жанчынамі. Там былі жанчыны writers, ну, якія пісалі сцэнар, якія яго прадюсавалі, якія пелі гэтак далей. І ён самы прагледжаны серыял Netflix у гісторыі. Вось і Да, думаеце. у маім даследаванні, дарэчы, таксама было, па-мойму, нешта пра яго. У нейкім з я не Да. ведаю, за якім. Таму рэпрэзентацыя жанчын на ўсіх узроўнях прадакшн фільмаў і ў самых фільмах гэта да лепшага, ну, для ўсіх. Ну да, так. Ну, і ў цэлым, як бы, а што казаць пра рэпрэзентацыю, калі нават у 24 годзе толькі, ну, 21,7% былі рэжысёркі ў Да, Галівудзе. 12,9 сцэнарысткі, 27 да. прадзюсаркі. Ну, тыпу, А пры тым, што гэта рэпрэзентацыя, яна прабач, калі ласка, што яна ў канцы і грошы прынясе. І ўсёй індустрыі. Так што так, так. Але яшчэ горш было ў 2007, калі рэжысёрак было 2,7%. Типа, выпадковасць чыста, ну, тыпу, дзякуй, канешне, за рост на 20%. да, Ну, не зусім прям клас, но ну, хаця за б 20 не год. 2,7, да. Да. З 20 год на 20%, ну, по адсотку на год нормально. Да. У тебя яшчэ ёсць Ну, статістыка? не, ў цэлым больш няма. Да, ўсё, што я знайшла, Да, я пасля спасибо.
змяшчу у апісанні відэа, так што калі вы самі хочаце пачытаць, то можаце зайсці пачытаць. Што, вельмі каротка пра фільмы, які мы параем? Я насамрэч не прыдумала. Мне здаецца, што ўсё, што я хацела параіць, я ўжо сказала плюс-мінус калі мы абмяркоўвалі. Тады я апошняе скажу, карацей. У нас, Ксюша, рознае меркаванне, мы можам вот пра гэта О і боже мой, сказаць. я ўжо ведаю, што это Чаму? будзе за фільм. Я прычым не разумею. Но, па-першае, я параю паглядзець бландзінку ў законе, якую мы абмяркоўвалі. А пасля фільм Барбі. 24-го года я не ведаю, чаму Ксюша настолькі яго не прымае. Я вельмі люблю іронію і постіронію. Для мяне гэты фільм гэта калі вы хочаце апрацаваць усе непрыемныя пачуцці ад таго, што адбываецца ў рэальным жыцці праз кінематограф. Вот ён пасля нашага выпуску, калі вам захочацца выпусціць пары, для мяне гэты фільм пра выпусканне пара. Вось, Ксюша са мной не згодна, но я хацела яго параць. Хочешь, я это вырежу? Нет. Хорошо. Я не хочу все равно вырезать. Добра. Ну, а ў цэлым, мне здаецца, ну, я праўду прызнаюся, я як бы не настолькі шмат глядзела кіно ў цэлым, напэўна, вось. І мне здаецца, добрая стратэгія пазнаёміцца з творчасцю рэжысёрак, і калі вам, ну, 100%. падабаюцца нейкія ідэі, то проста паглядзець на іншае кіно. Вось. Да. Там, не ведаю, пра тых жа маленькіх жанчын шмат кажуць, што гэта вельмі добрае кіно. Да. Хаця я ўсё раз задумалася, ці прайшоў бы ён тэст Бектэль. Думаю, Напишите в што не. комментарии. И мне падаецца, што не. Но я не памятаю. Карацей, А напишите мне в здаецца, комментарии. што так. А мне Калі вы здаецца, што даглядзелі, так. калі вы даглядзелі да гэтага моманту наш падкаст, а па-першае, дзякуй. Мы вельмі вам удзячаны. Па-другое, напишите, ці прайшлі б маленькія жанчыны, бо мне падаецца, што не, но я магу памыляцца. Жесть. Ну, не знаю. Всё, нам прыйдзецца пераглядаць маленькіх жанчын, каб праверыць гэту гіпотэзу. Да. Ну, я тады яшчэ апошні хочу сказаць, што мне вообще падаецца, што вельмі важна глядзець шмат, ну, как бы глядзець шмат кіно. Чытаць шмат кніг і глядзець шмат кіно. Класная стратэгія, як і ты кажаш, гэта глядзець жаночае кіно, снятае жанчынамі, і ну, увогуле как-то фарміраваць сваё меркаванне. І мне падаецца, што у тым ліку праглядам галасаваць за тое, што нам падабаецца ці не. Вось, і да, я спадзяюся, што кіно будзе ўсё больш уключаць у сябе жанчын на ўсіх узроўнях. І рэпрэзентацыя важная, таму, напэўна, мы пра гэта размаўляем. Гэта важна для маленькіх дзяўчынак, якія шукаюць сабе нейкія аўтарытэтныя прыклады і мадэлі паводзінаў. Гэта важна ў цэлым, каб зразумець, што з'яўляецца нормай, што не нормай. І, канешне, калі рэпрэзентацыя не будзе гэтаму адпавядаць, то будзе ўзнікаць нейкі дысананс, ці ты будзеш пастаянна сумнявацца ў сябе і думаць, ці нешта нармальна, ці ненармальна, і гэтак далей. Радуе, канешне, што ёсць пазітыўныя змены, але разам з гэтым шмат негатыўных, кансерватыўны паварот і гэтак далей. Радуе, што ёсць сацыяльныя сеткі, дзе ты можаш глядзець незалежна ад кіно на класных жанчын. Вось, у мяне, дарэчы, з апошняга гэта прыклад астранаўткі амерыканскай, якая тыпу аблецела месяц, Крысціны Кох, пра якую типа супер шмат нарабілі тиктоков, напісалі артыкулаў і гэтак далей. І там заўсёды шмат пад тиктокамі каментароў ад жанчын про то, што типа я так натхнілася, што вот я там зараз там мама 3 дзяцей, але я там вырашыла аднавіцца ў каледжы, там ці нешта яшчэ такое. І ну там реально гэта не адзін і не два такіх каментары. І мне здаецца, гэта толькі даказвае, што рэпрэзентацыя важная.
Таму Да. глядзім хорошее кіно, шукаем хорошее кіно И і сериалы, да. падтрымліваем хорошее кіно. Да. Ну А что, зараз, котики? да, зараз будзе таро-расклад на катах, як і ў мінулы выпуск. Што нас чакае бліжэйшыя 2 тыдні усіх? Монтаж гэтага падкасту. Да, ну монтаж 100% чакае. Ой, нешта вельмі хорошае чакае. Да? Дзяўчаты просто капец. Значит, першая карта называется Сонца. Гэта вот Вау. сонца, вот коцік. Гэта вельмі хорошая карта ў раскладзе. Яна часта кажа пра нешта добрае, цёплае, шчаслівае, пра не ведаю, часта пра правядзенне часу у нейкіх там сямейным коле Мгм. ці там проста ў коле там блізкіх сяброў. Ну, карацей, будзем мы сябе вельмі прыемна адчуваць у гэтым плане. Другая карта гэта зорка. Гэта таксама Мгм. вельмі добрая картка. Вот тут зорачка, тут Мгм. коцік. Гэта пра нейкую надзею. Мне здаецца, мінулы раз таксама такое было, я не памятаю. Вось гэта пра нейкую надзею. Магчыма, гэта будзе чакаць Мгм. нейкі поспех. Магчыма, гэта нас з Любай будзе чакаць папулярнасць, і мы набярэм не 200 праглядаў, а 300. Вось. Э, Магчыма, вас будзе чакаць Мгм. папулярнасць, і ваш каментар лайкне 2 чалавекі. Мы з Любай. Ладно, сорі. Вось. Ну, карацей, это насамрэч таксама вельмі, карацей, вас чакае поспех, папулярнасць, нейкая надзея на лепшае у вас будзе, і, карацей, мы ўсе будзем ззяць у гэтыя 2 тыдні. І апошняя карта тут з коцікам і кубкамі і Да. радугай і И солнце. сонейкам. Гэта пра, ну, часта гэта пра чаканне, але тут я б сказала, што гэта пра гармонію. То бок, што мы сябе будзем адчуваць спакойна, радасна, міралюбіва, гарманічна і добра. Вау. Вось такі прагноз. Клас, дзякую, гэта вельмі класны прагноз. І яшчэ раз дзякую ўсім, хто даглядзеў да гэтага моманту, глядзеў да канца. Мы вам вельмі ўдзячны. Калі ласачка, абтрымайце нас каментаром і лайкам. Гэта дапаможа іншым дзяўчынкам пабачыць дзяўчатам, пабачыць наш падкаст. І, магчыма, хтосьці пачуе свае думкі праз нашы словы і пачуе, што адчуе, што яна не адна. Да, і таксама нас можна падтрымаць на Баймі-кофе, каб у Мгм. нас не адключаўся Zoom праз кожныя 40 хвілін. Да, да. І мы нарэшце змаглі мантаваць добрае відэа, каб у нас хапала памяці на гэта, і на розныя іншыя штукі, на, не ведаю, шакаладкі нам. Вось. На шакаладкі. Дзякую ўсім вялікі. Да сустрэчы. Дзякуй за прагляд. Гэта падкаст, таму што мы так сказалі, пакуль.